Пра якую страшную памылку маўчаць сілавікі, якую новую забарону прыдумаў Лукашенко, а таксама, што вядома пра раптоўную смерць высокага міліцэйскага начальніка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся новыя шакуючыя падрабязнасці гучнай гісторыі. Учора беларускія сілавікі пахваліліся, што ў Магілёве затрымалі самага сапраўднага маньяка, але ж падобна, што міліцыя не сказала ўсёй праўды і схавала сваю памылку. Па афіцыйнай версіі, у 99-м годзе падазраваны трапляў у поле зроку праваахоўных органаў і праз гэта спалохаўся і спыніў сваю страшную дзейнасць. Але ж тут ёсць вельмі важны нюанс, які мы высветлілі, даведаўшыся з дапамогай Белпол імя і прозвішча маньяка. 53-гадовы Юрый Дзям'янаў не проста трапляў у поле зроку сілавікоў, як сціпла кажуць людзі ў пагонах. У 2001 годзе Дзям'янаў быў затрыманы і асуджаны за спробу згвалтавання, але ж толькі за адзін выпадак. У маі 97-го года ён спрабаваў згвалтаваць жанчыну каля Магілёўскага палаца піянераў, пагражаючы ёй ножом. Калі Дзям'янава ўзялі невядома, але ў 2001 годзе яго судзілі. І тут пачынаецца самы цікавы і страшны паварот гэтай гісторыі. За тую спробу згвалтавання Дзям'янаў нават не сеў у калонію. Ён атрымаў амаль 4 гады хіміі з накіраваннем і ўжо ў 2003 годзе выйшаў на свабоду па амністыі. Выглядае, што на датычнасць да забойстваў і іншых згвалтаванняў Дзям'янава тады проста не праверылі, і цяпер пра гэты эпізод сілавікі маўчаць, замест таго расказваючы, як сумленна шукалі маньяка 30 гадоў. На сённяшні дзень даказана 8 забойстваў, 2 замахі на забойства і згвалтаванні здзейсненыя Дзям'янавым. На следчых допытах і эксперыментах ён безэмацыйна і будзённа расказваў, як гвалтаваў нават забітых. Вось толькі адна яго страшная цытата. Яна яшчэ цёпленькая, толькі не супраціўляецца. Што прападаць дабру? Канец цытаты. Але ж сілавікі расказалі пра адзін з выпадкаў, калі Дзям'янаву шалёна пашанцавала. У сакавіку 99-го года ён падпільнаваў 15-гадовую дзяўчынку каля шматпавярховіка ў Барысаве. Ён зайшоў у пад'езд услед за ёй, а пасля і ў ліфт. Што адбылося ў ліфце, сілавікі не паведамляюць, аднак урэшце яны апынуліся на 7-м паверсе. Там Дзям'янаў ударыў ахвяру ножом, і ў гэты момант з суседняй кватэры выйшаў мужчына. Аднак сусед не заўважыў кроў і падумаў, што дзяўчыне, якая ляжала на пляцоўцы, проста стала дрэнна. Не ведаючы, што ён гаворыць забойца, мужчына папрасіў Дзям'янава пабыць побач з дзяўчынай, а сам пайшоў званіць у міліцыю. Маньяк жа адразу ўцёк, а гэтая яго ахвяра ў выніку памерла. Згодна з псіхалагічна-псіхіятрычнай экспертызай, Дзям'янаў мае нізкія маральныя якасці, хварэе і хварэў раней на змяшаны шызоідны сацыяльны разлад асобы, а таксама на множны разлад палавой цягі. Лукашенко адпачыў і сам сябе адправіў у дзіўную камандзіроўку. Ён наведаў салігорскую птушкафабрыку, прычым сцэнар быў ужо звыклым, і адразу па выхаду з верталёта адбылася вывалачка чыноўнікам за сяўбу азімых. Адметна, што галоўнай ахвярай папрокаў тут стаў Александр Косінец, намеснік Лукашэнкі ў яго усебеларускім народным сходзе. Он выразился немножко неправильно. Александр Николаевич, меня информируют правильно, что вы иногда забегаете вперед губернатора. Нет, не вижу. Зачем? А ты имей в виду, что ты губернатор здесь. Я и подсказываю. похоже, что вы с подачи Александра Николаевича, Маяковский когда-то писал, про заседавшихся. Вы очень долго засиживаетесь на совещаниях. Надо меньше говорить, а больше делать. Это вам мой совет публичный. А ты вперед бацькі ў пекла не лезь. Галоўным жа пытаннем Лукашэнкі было развядзенне перапёлак. Вытворчасць для Беларусі не самая шараговая. Пра гэта ён цікавіўся ў дырэктаркі птушкафабрыкі Інны Толкачовай і кіраўніка Акадэміі навук Уладзіміра Караніка. Когда будет перепелка своя? Своя? Ну, через 3,5 года. Так это быстро не делается. Так будет, Владимир Степанович, чудо это или нет? Шанс по перепелке, шанс есть. Так только шанс. Хороший шанс. А ты говоришь, а я уверена, что будет. Акрамя таго, Лукашенко агучыў новую забарону, якую плануе увесці ўжо ў наступным годзе. Это единичные случаи там под инвестиции какие-то и так далее. И то, ну это все решение президента. Лес и сельхозугодие. Чтобы все понимали, что в будущем году будет полный запрет на отчуждение земель сельскохозяйственного назначения.
Ну и, конечно, не абышлося без лекций от сусветна вядомага гісторыка. Когда-то наши предки занимались подсечным земледелием, я как историк это знаю, Александр Николаевич, занимались подсечным земледелием, то есть вырубали лес, здесь же кругом лес был, золу оставляли как удобрение и клочки эти распахивали. Сегодня это богатство. Пасля ж Лукашенко сабраў тэрміновую нараду проста ў памяшканні птушкафабрыкі і міжволі прагаварыўся пра вялікія кадравыя праблемы ў цяперашняй Беларусі. Вопрос в кадрах, в людях. И не потому, что их сегодня не хватает во всех сферах. Нужны грамотные, убежденные птицеводы. Раптоўна памёр высокі міліцэйскі начальнік. Апошнія гады палкоўнік Александр Воронін узначальваў упраўленне аператыўна-дзяжурнай службы міліцыі Брэскай вобласці, але ж праславіўся ён яшчэ да таго, калі служыў у Мінску. У 2011-м Воронін здымаўся ў фільме СТБ з назвай «Плошча жалезам па шкле». На той момант чалавек быў начальнікам аддзела аховы правапарадку і прафілактыкі Маскоўскага раёна Мінска. У тым прапагандысцкім фільме ён даваў негатыўныя характарыстыкі асобам палітвязняў Паўла Вінаградава і Александра Класкоўскага. Цяпер жа палкоўнік Воронін сканаў у вельмі маладым узросце. Некалькі тыдняў таму яму споўнілася ўсяго толькі 46 гадоў. Прычыны такой раптоўнай смерці не называюцца. З'явіліся адносна пазітыўныя навіны пра Марыю Калеснікаву і яе магчымае вызваленне. Сястра Марыі Тацяна Хоміч паведаміла парталу «Зеркала», што пытанне аб вызваленні Калеснікавай яна падымае пастаянна і мяркуе, што ёсць падставы для асцярожнага аптымізму. Далей цытата. «У цэлым я магу сказаць, што так, мы чулі з публічных навін і з выказванняў Трампа, што ідзе гаворка аб вызваленні ўсіх палітвязняў. Плюс у сваёй працы мы робім акцэнт на вызваленні людзей самых уразлівых груп, тых, хто знаходзіцца ў цяжкім стане здароўя. Марыя, у тым ліку, адна з іх». Канец цытаты. Па словах Тацяны Хоміч, менавіта людзі з уразлівых груп трапляюць пад вызваленне ў першую чаргу, і гэтая тэндэнцыя прасочвалася падчас усіх хваляў памілаванняў, у тым ліку ў апошняй групе вызваленых. На прамое пытанне аб тым, ці ёсць Марыя ў спісах на бліжэйшае вызваленне, Тацяна дае сцвярджальны адказ і адзначае, што пра гэта можна казаць. Сюрпрыз для сям'і Лукашэнкі. Як звычайна прыемны і як звычайна з беларускага бюджэту. Стала вядома, што тэлеканал СТБ выкупіў правы на трансляцыю новага караоке-шоу у прадакшына нявесткі Лукашэнкі музычнай медыякампаніі. Сума ўгоды склала больш за 1 мільён еўра. Звесткі пра гэта знайшлі расследавальнікі праекта «Бюро». Вядома, што гаворка ідзе пра новую тэлепраграму пад назвай караоке-шоу «Шум пятніцы», прэм'ера якой адбудзецца 10 кастрычніка на тэлеканале РТР Беларусь. Прычым на ролю вядоўцы беларускай праграмы чамусьці запрасілі сына расійскага зэт-выканаўцы Олега Газманова, Радзівона. Спаборнічаць у вакальным майстэрстве за грашовы прыз у тэлекараоке будуць работнікі беларускіх дзяржпрадпрыемстваў. Нечаканае прызнанне славутай кандытарскай фабрыкі. Апошнім часам людзі скардзяцца на якасць цукерак знакамітай фабрыкі «Камунарка», і аказалася, што скаргі былі не беспадстаўныя. «Камунарка» прызналася, што пагоршыла якасць цукерак, каб зрабіць іх таннейшымі. Маўляў, давялося замяніць некаторыя інгрэдыенты, каб не вырасла цана. А начальніца ўпраўлення па якасці «Камунаркі» Ганна Козар заявіла, што цукеркі тыпу знішкі ці бярозкі – гэта прадукцыя для тых беларусаў, хто ставіць у прыярытэт цану, а не якасць. Загадкавы анонс ад беларускіх чыноўнікаў. Яны абяцаюць маштабныя перамены, але якія, не кажуць. Міністэрства працы Беларусі паведаміла, што цяпер актыўна распрацоўваюцца папраўкі ў працоўны кодэкс. Далей цытата. Уводзіцца маса нормаў, якія у тым ліку палепшаць становішча работнікаў, але мы таксама выслухалі і наймальнікаў. Як рэгулятары галіны мы знаходзім узаемапрымальнае рашэнне для ўсіх бакоў. Канец цытаты. Што канкрэтна зменіцца для беларускіх работнікаў і калі чыноўнікі пакуль маўчаць? Лукашенко працягвае помсціць спартсменам, якія ад яго адвярнуліся. Цяпер у Мінску зноў выставілі на продаж кватэру, якую адабралі ў знакамітай беларускай плаўчыхі Александры Герасімені. У 2020 годзе трохразовая медалістка алімпійскіх гульняў выступіла на баку народа, чаго улады ёй не даравалі. У 2022 годзе Герасіменію спартыўнага функцыянера Александра Апейкіна завочна асудзілі ў Мінску на дзікія тэрміны. Іх прызналі вінаватымі ў закліках да санкцый супраць Беларусі і далі кожнаму па 12 гадоў калоніі. Гэта
Гэта максімальны тэрмін па гэтым артыкуле. Тады ж у Герасіменні канфіскавалі маёмасць. Кватэру, аўтамабіль Land Rover, больш за 48 тысяч даляраў на рахунках, мабільныя тэлефоны і нават лядоўню. Цяпер улады спрабуюць прадаць гэтую кватэру спартсменкі. За 4-пакаёўку просяць 750 тысяч беларускіх рублёў, прычым 2 месяцы таму гэтае жыллё прадавалі амаль за 950 тысяч, але ж тады ахвотных не знайшлося. Скандал адбыўся ў Мазыры. Там мясцовая жыхарка показала, як у яе доме зрабілі капітальны рамонт. Звонку дом выглядае прыгожа. Уцяплілі, патынкавалі і нават пафарбавалі ў вясёлыя колеры. А вось у пад'ездах карціна ўжо зусім не вясёлая. Там бруд, дзіркі ў сценах, выбоіны ў падлозе і лесвіцы, а таксама пабітыя паштовыя скрыні родам з Савецкага Саюза. Ці адрэагавалі на гэта хоць неяк мясцовыя улады, пакуль невядома. Яшчэ адзін жыллёвы скандал разгарэўся пад Жыткавічамі. Маладая доктарка трапіла па размеркаванні на 5гадовую адпрацоўку ў Жыткавіцкую бальніцу. Адтуль яе накіравалі працаваць доктаркай агульнай практыкі ў пасёлак Чырвонае, і дзяўчына паказала, якое ёй далі жыллё. Гэта 2-пакаёўка без газу і гарачай вады ў жудасным стане. Прычым на ўсе прэтэнзіі маладога спецыяліста галоўны доктар адказаў так, цытата: «А што вы хацелі? Сцены ёсць і на гэтым дзякуй». Дзяўчына пачала шукаць іншую кватэру, але марна. Таксама яна паспрабавала атрымаць пераразмеркаванне, бо мае права. Яе муж жыве і працуе ў Калінкавічах, дзе мае ўласнае жыллё. Але ж і тут маладая спецыялістка атрымала адмову. У выніку дзяўчына вырашыла не здавацца і пайшла на прыём да намесніка старшыні гомельскага аблвыканкама Дмітрыя Алейнікава. Чыноўнік абурыўся умовамі жылля для маладых спецыялістаў, назваў іх непрымальнымі і абяцаў разабрацца. Але ж усё скончылася нічым, і кропку ў справе паставіла Міністэрства аховы здароўя. Там заявілі, цытата: «Міністэрства прааналізавала кадравую сітуацыю па дактарах агульнай практыкі ў Жыткавіцкай і Калінкавіцкай бальніцах, куды маладая спецыялістка хацела пераразмеркавацца. Спецыяльная камісія вырашыла, што для недапушчальнасці пагаршэння даступнасці медыцынскай дапамогі ў Жыткавіцкай бальніцы маладой спецыялістцы трэба адпрацаваць належны час у амбулаторыі пасёлка». Канец цытаты. Да гэтай гісторыі падключылі нават прапагандыстаў. Дзяржаўная газета «Гомельская праўда» напісала, што ў доме, дзе збіраліся пасяліць дзяўчыну, праведзены рамонт, а газ будзе, калі маладая спецыялістка падпіша адпаведную дамову. Пра адсутнасць гарачай вады выданне проста прамаўчала. У Беларусі прайшло моўнае тэставанне іншаземцаў, якія прэтэндуюць на працу ў нашай краіне. Паводле Міністэрства адукацыі 90% удзельнікаў атрымалі станоўчы вынік, а 10% не здолелі здаць экзамен. Як патлумачылі ў ведамстве, для паспяховай здачы неабходна набраць не менш за 50% правільных адказаў. Праверка ведаў доўжыцца каля паўгадзіны. Увесь працэс фіксуецца на аўдыё і відэа, пасля чаго вынікі афармляюцца пратаколам. Іншаземцы, якія не здалі тэст, не могуць заключыць працоўную дамову з наймальнікам, аднак гэта не значыць, што іх адразу дэпартуюць ці запішуць у дармаеды. Яны маюць магчымасць паўторна здаць экзамен пазней. Дарэчы, здаваць экзамен можна як па рускай мове, так і па беларускай, але Мінадукацыі Беларусі какетліва маўчыць пра тое, якую мову выбралі замежныя работнікі, хоць здагадацца і не цяжка. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.